вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. У нас сёння атрымаецца вельмі прыемны вечар. Хутка павінна прыляціць Эліна, і я планую пазнаёміць яе з Рысяй. Мы ўсе такія цудоўныя дзяўчынкі і разумніцы, і прыгажуні. Думаю, што мы знойдзем пра што паразмаўляць. Адпусці мяне, калі ласка, а не то я зараз. Ды адпускаю, адпускаю. Раскрычалася. Эліна, Рыся? Яначка? Ніколі больш не хапай мяне, іншапламіцянка. Бо я шмат прыёмчыка ведаю. У нас тут на раз магу і не стрымацца. Рыся, Рыся, спыніся, калі ласка. І што гэта за дрэнныя паводзіны? Эліна пачасла. Я яе з даху зняла, жыццё амаль выратавала, а яна сварыцца на мяне. Эліна, Рыся, спыніцеся зараз жа. Што сабе? Я і не ведала, Яначка, што ты такія гукі можаш выдаваць. Яна, у цябе такі голас, проста дзіўныя магчымасці. А што рабіць, калі дзяўчынкі ў калыханцы пасварыліся? Трэба ж неяк выпраўляць становішча. Але вы перасталі сварыцца. Выдатна, я дабілася свайго. Зараз давайце хутенька павітайцеся з гледачамі. Ой, прабачце, прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Так, ужо лепш, супакоіліся? Хто мы? Да мы! Калі вы не перастанеце гаварыць разам, я ізноў як закрычу! Ой, не трэба. У мяне дагэтуль в адным вуху шуміць. Побач са мной нельга так крычаць. Бо рысі, як усе каціны, маюць вельмі далікатны слых. Я таксама, Яначка, ад твайго крыку ледзь не аглухла. Калі вам не падабаецца мой крык, расказвайце ўсё па чарзе. Так, Эліна, пачынай ты. Значыцца так. Я пры дапамозе свайго касмічнага тэлепорту прыбывала ў калыханку. І гляджу на даху гэтая кошка. Папрашу, я не кошка, а рысь. Рыся, памаўчы, калі ласка. Зараз не твая чарга расказваць, а не то і я... Добра, маўчу. Дык вось, я вырашыла, што кошка зараз як зваліцца, як паб'ецца, трэба яе ратаваць. Я і выратавала, схапіла і прынесла сюды. І вось, што я атрымала. Ніякай удзячнасці. Фрш, ты як ні ў якім разе бы не пабілася. Ой, чакай, Рыся, яшчэ не твая чарга гаварыць. Ой, ну прабач, Яначка. А вось зараз давай ты, Рыся, расказвай сваю гісторыю. Справа ў тым, што... Унутры калыханачны дом я ўжо добра ведаю. Вось і вырашыла цяпер агледзець дах, а разам з тым палюбавацца, ці далёка з даху відаць. Так, зразумела. І што далей? А далей? Гэта я, іншапланетная дзяўчынка. Як налятела, як схапіла мяне. Так, здаецца, ўсё высветлілася. Выйшла непаразуменне. Непаразуменне? Да мы! Зноў пачынаеце? Не, нічога мы не пачынаем. Тады слухайце, я вам усё растлумачу. Якраз сёння я хацела вас пазнаёміць. Выйшла крыху не так, як я запланавала. Крыху? Ну я ж не думала, што Рыся забярэцца на дах, а Эліна стане яе ратаваць. Так, прапаную знаёмства пачаць спачатку. І што мне адлятаць? А мне лезці на дах? Не, гэты момант мы прапусцім. Пачнём адразу са знаёмства. Рыся, гэта нашая добрая сяброўка, іншапланетная дзяўчынка Эліна. Так, гэта я. Эліна, а гэта нашая новая сяброўка Рысь. Яе дзядуля дабрадзей запрасіў да нас у калыханку пажыць. Мене Рыся клічуць. Вы, дзяўчынкі, проста не ведалі адна пра адну. Вось і атрымалася непаразуменне. Так што мірыцеся хутенька. Дзяўчынкам сварыцца не да твару. Дык што, Рыся, мір? Я вельмі люблю новых зямных сяброў. Мір, Эліна! А я ўсё жыццё марыла пра сяброў касмічных. Дарэчы, Рыся, а як ты даведалася, што я з іншай планеты? А я, як усе каціныя, вельмі разумная, нават вучоная рысь. І я ведаю, што дзяўчынкі з зямлі так не выглядаюць.
і не перамяшчаюцца. Вось бачыш, якая ў нас Рыся разумніца. А паколькі ты з іншай планеты, ты не ведала, што ўсім кацінам вельмі падабаецца сядзець на дахах. Яны робяць гэта вельмі лоўка. І для іх гэта зусім бяспечна. Прабачце, я не ведала. Але дзякуй за тое, што ты збіралася мяне выратаваць. Рыся, ты такая разумная. Можа, раскажаш мне падрабязней пра каціных, а тое я адчуваю, што маіх ведаў тут не хапае. З задавальненнем раскажу. А я Марсу Нептуновичу такую навуковую працу напішу, такую. О, як я рада, што вы пасябравалі, а тое пачыналі не вельмі. Ды ты ж сама сказала, Яначка, гэта было непаразуменне. Сапраўды. Эліна, а мяне як вучоную цікавіць, як ты перасоўваешся ў прасторы. Пакажаш мне гэта яшчэ раз. Абавязкова. Ой, дзяўчынкі і хлопчыкі, бачыце, як усё добра скончылася. Вось так і трэба разбірацца, калі ў вас здараецца непаразуменне. Не сварыцца, а выслухаць адзін аднаго. А можа зараз паглядзім цікавы зямны мультик? Ой, цудоўная прапанова! Ой, давайте глядзець. Цікавыя былі мультикі. Але зараз час чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. На тваёй планеце таксама, Эліна. Таксама, Рыся. Ой, тады каб заўтра быць бадзёрымі, спяшаемся ў ложачкі. Дабранаш, дзяўчынкі і хлопчыкі. І зорных усім сноў. Чаня ты за.